9 снежня, панядзелак, добрый вечар. Гэта Белсадзом, а разам з вами Сергей Падсасонны. Праз момант і мае госці, ды наступная тэма. Казаў, што нікуды не з'едзе, апынуўся ў Маскве. Башар Аль-Асад атрымаў прытулак. У Сірыі святкавання і вызвалення вязняў з турмаў катоўняў. Ды пытанне, што далей? Мяса са скотамагільнікаў у беларускіх школьных сталовых. Шакуючае расследаванне праграмы «Тыдзень». Пагаворым з аўтаркай рэпартажа. А ў саборы Нотр-Дам першыя наведнікі, вялікае адкрыццё пасля пажару, знішчэнняў і рэстаўрацыі. Башар Аль-Асад у Маскве. Пра тое, што ўжо былы прэзідэнт Сірыі сямейнікамі прыбыў у расійскую сталіцу, спачатку паведаміла агенцтва ТАСС са спасылкаю на ўласную крыніцу. І іншыя праўладныя медыі таксама адзначылі, што Крэмль даў Асаду і ягонай сям'і прытулак. Цытата, зыходзячы з меркаванняў гуманітарнага характару. Напярэдадні антыўрадавыя групоўкі ўвайшлі ў сталіцу Сірыі Дамаск. Яны заявілі пра захоп гораду і ўцёкі Башара Аль-Асада, а агенцтва Reuters са спасылкаю на ананімныя сірыйскія крыніцы паведамляла, што былы прэзідэнт з высокай імавернасцю мог загінуць у авіякатастрофе. Аднак іншыя крыніцы зняпраўдзілі гэтую інфармацыю. Міністэрства замежных справаў Расіі 8 снежня пацвердзіла, што Асад пакінуў Сірыю і даручыў мірна перадаць уладу ўкраіне. Прэм'ер-міністр краіны Мухаммад Газі Аль-Джалялі заявіў пра гатовасць да таго кроку. Апазіцыйныя сілы ў адказ паведамілі агенцтву «Франс-Прэс», што дзяржаўныя установы ў Дамаску застануцца пад кантролем старшыні цяперашняга ўраду да з'яўлення новага. А на відэасувязі гісторык і палітычны аналітык Александр Фрідман. Вітаю. Добрый день, вітаю. Спадару Александр, поўха Пуціну ці як тое, што адбылося ў Сірыі, можна яшчэ ацэньваць? Гэта, безумоўна, поўха Пуціну, бо Расія ўкладвалася ў Сірыю, Расія шмат працавала над стабілізацыяй рэжыма Асада, выдаткоўваліся сродкі, войскі, там знаходзіліся, яшчэ знаходзяцца ваенныя базы, якія адбудоўваліся. На Блізкім Усходзе Сірыя да апошняга была для Расіі галоўнай краінай. Пакуль, канешне, яшчэ не зразумела, ці захаваецца ў нейкай ступені прысутнасць Расіі у гэтым рэгіёне, адпаведна ў Сірыі, але вось таго, што было ў часы Асада, відавочна не будзе. Так што Расія відавочна страціць свае пазіцыі, таму гэта поўха. Я б нават сказаў, можа, гэта самая такая жорсткая поўха, якую на непостсавецкай прасторы атрымалі расійскія ўлады пасля завяршэння войны ў Югаславіі. А чаму, калі гэты рэгіён быў такі важны, гэтая краіна была такая важная, Масква, па сутнасці, кінула рэжым у Сірыі? Ну добра, Пуцін даў палітычны прытулак Асаду і ягонай сям'і, але ўсё ж такі. Праблема для Расіі ў тым, што магчымасцяў-то асабліва не было. Пуціну прыйшлося вырашаць паміж двумя варыянтамі. Альбо імкнуцца абараняць Асада, а гэта значыць перакідваць свае войскі з Афрыкі, вось гэтыя ўсе прыватныя ваенныя кампаніі, якія дзейнічаюць там, але і гэтых сродкаў, хутчэй за ўсё, бы і не хапіла, альбо здымаць яшчэ дадаткова войскі з украінскага фронту і накіроўваць у Сірыі без гарантыі, што атрымаецца. Калі б гэта адбылося, напрыклад, каб войскі былі перакінуты з украінскага фронта ў Сірыю, сітуацыя для Расіі відавочна пагоршылася. Таму Пуцін вырашыў зрабіць тое адзінае, што для яго зараз галоўным і з'яўляецца захаваць прысутнасць ва ўкраіне, змагацца далей ва ўкраіне, і фактычна сысці з Сірыі альбо значна пагоршыць свае пазіцыі ў Сірыі. А што пры гэтым Масква страчвае ў Сірыі? Сірыя – гэта галоўная дзяржава для Расіі зараз на Блізкім Усходзе. Гэта і лагістычны хаб. Праз яго яны перакідваюць войскі ў тыя ж афрыканскія краіны. Сірыя – гэта важная у геапалітычным сэнсе важная краіна, там, дзе яна знаходзіцца і на мяжы з Ізраілем. Гэта важная краіна ў сэнсе магчымага супрацоўніцтва далейшага з Іранам. Гэта магчымасці для далейшай дэстабілізацыі сітуацыі ў Блізкім Усходзе. Як
так свайго кшталту плацдарм. Бо калі паглядзець на савецкую палітыку на блізкім усходзе, Савецкі Саюз таксама пачынаў у адной з краінаў і імкнуўся пашырыць плацдарм. Вось у савецкія часы гэта быў перш за ўсё Егіпет у пэўны час, у тыя ж 60-тыя гады, яшчэ на другой палове 50-х. Ну і потым справа дайшла і да Сірыі. А пасля распаду Савецкага Саюзу, ну гэта фактычна адзіны рэжым на блізкім усходзе, які заскаваў цесныя стасункі з Расіяй. А вось цяпер і расіяне пазбавіліся і гэтага рэжыму, плацдарму больш няма. Пры гэтым таксама вы ўзгадваеце Ізраіль, Іран, якія знаходзяцца побач, і ўзнікае аўтаматычна пытанне, якім чынам тое, што адбылося, паўплывае на змену сітуацыі на блізкім усходзе. Калі для Расіі гэта пуха і пакуль не зразумела, што там будзе, нават сёння пакуль цяжка сказаць, ці будуць выведзены ўсе войскі, ці страціць Расія нават свае базы. Хутчэй за ўсё, думаю, ўсё ж такі страціць. Гэта непрыемна, але не катастрафічна, бо галоўны фокус зараз у Пуціна гэта відавочна Украіна. Калі ўзяць Іран, дык уся канцэпцыя блізкага ўсходу, які выпрацоўвалі іранцы, і іх ціск на Ізраіль з дапамогай Хамасу, і Хезбала ў Ліване, яшчэ і рэжым Асада, усе гэтыя іранскія проксі, яны паступова знікаюць. І гэты крах рэжыма Асада дэманструе таксама і слабасць Ірану. Ну і, магчыма, яна можа быць такім, можа мець пэўны эфект на ўнутрыпалітычную сітуацыю ў самім Іране. Так што Іран зараз вельмі ў складаным становішчы. Што тычыцца Ізраіля, то і Асад быў відавочна ворагам Ізраіля, но і тыя людзі, якія зараз прыходзяць да ўлады ў Сірыі, яны таксама не з'яўляюцца сур'ёзнымі альбо ўвогуле сябрамі Ізраіля. Таму Ізраіль працуе на аперажэнне. Ён імкнецца выкарыстаць тую сітуацыю, якая ёсць, гэтую нестабільнасць, гэты відавочны хаос у Сірыі для таго, каб стварыць для сябе максімальна прыязныя умовы. Гэта значыць стварыць буферную зону на мяжы, нават заняць пэўныя тэрыторыі, каб узмацніць бяспеку Ізраіля, ну і знішчыць той вайсковы патэнцыял, асабліва зброю, якая была ў сірыйцаў. І з гэтымі мэтамі, як мне падаецца, ізраільцяне пакуль спраўляюцца. Нібыта новае кіраўніцтва гаворыць пра тое, што хочуць наладжваць нейкія кантакты з Ізраілем, нават удзячныя за разгром Хезбалы. Канешне, тое, што вось гэты разгром Хезбалы, ён вельмі дапамог сірыйскай апазіцыі. Напэўна, менавіта разгром Хезбалы стаў сігналам для таго, каб пайсці наперад у атаку і паспрабаваць скінуць Асада, што ўрэшце рэшт і атрымалася. Тыя сілы, якія зараз прыходзяць да ўлады ў Сірыі альбо будуць змагацца за ўладу, яны вельмі розныя. Тут ёсць і ісламісты, тут ёсць курды, тут ёсць і друзы на мяжы з Ізраілем. Так што пакуль казаць вельмі цяжка, якім будзе ўрад. Ну, тэарэтычна, канешне, у выпадку дэмакратызацыі Сірыі магчыма і выбудоўванне добрых, нават у пэўным сэнсе партнёрскіх стасункаў паміж Сірыяй і Ізраілем. Ну, пытанні спрэчныя яны застануцца. Гэта перш за ўсё лёс галандскіх высотаў, якія былі захоплены падчас вайны, 6-дзённай вайны 67-го года Ізраілем. І мне цяжка ўявіць, што Сірыя пойдзе там на нейкае паляпшэнне, істотнае паляпшэнне стасункаў, пакуль гэтае пытанне высветлена не будзе. А што Ізраіль гэтыя высоты вярне сірыйцам, ну гэта ўвогуле малаверагодна, яны маюць велізарнае стратэгічнае значэнне і ў сэнсе бяспекі. Вось, так што хутчэй за ўсё гэтага не адбудзецца, так што мяне няма сур'ёзнага аптымізму наконт нейкага істотнага паляпшэння стасункаў паміж Іерусалімам і Дамаскам у бліжэйшыя часы. Дамаску яшчэ трэба будзе разабрацца са сваімі ўласнымі праблемамі. Усе мы памятаем, што арабская вясна давала пэўную надзею, але гэтыя многія надзеі не спраўдзіліся у часе. Ці Дамаск можа чакаць штосьці падобнае таксама? Сёння, канешне ж, ёсць нагода для святкавання, шматгадовы рэжым, таксама вызваленыя палітычныя вязні, але што далей? Дыктатура сапраўды пала.
скончылася, эпоха Асада завяршылася, але будучыня тут пытанне адкрытае. Тут з аднаго боку ёсць магчымасці, ёсць надзеі на дэмакратызацыю Сірыі, тым больш што сірыйцы яшчэ ў пачатку грамадзянскай вайны яны паказалі, што там ёсць пласты грамадства, якія зацікаўлены ў дэмакратызацыі. Акрамя таго, ёсць значная колькасць сірыйцаў, якія знаходзяцца за межамі краіны ў еўрапейскай, у Еўропе, у Злучаных Штатах. І сярод гэтых людзей вось вельмі часта кажуць пра дэмакратызацыю, дэмакратычнае будучыню. Таксама такі пэўны патэнцыял ён з аднаго боку прысутнічае, з другога боку ёсць, канешне, ісламісты, якія адыгралі ключавую ролю ў звяжэнні Асада і к дэмакратамі і дэмакратычных памкненняў, хутчэй, я скажу лепш так, дэмакратычных памкненняў у іх не назіраецца. То бок у Сірыі зараз магчыма ўсё, што заўгодна. Да стварэння дэмакратычнага кіраўніцтва і дэмакратычных выбараў, да ісламізацыі, якую я б таксама не выключаў. Ну і, канешне, пакольку Сірыя, яна вельмі такая пёстрая краіна з рознымі этнічнымі і рэлігійнымі групамі і канфліктамі, якія назапашыліся на працягу дзесяцігоддзяў, тут магчыма і сутыкненні, тут магчыма і грамадзянская вайна. Так што тое, што Сірыя стане, так бы мовіць, новай Лівіяй, ну, гэта, прынамсі, выключаць не трэба. Таксама, калі гляджу на кадры, што сірыйцы вяртаюцца ў краіну, велічэзныя заторы на дарогах, бо людзі едуць дадому, могуць туды вярнуцца. Узгадваю таксама лагеры, якія я асабіста наведаў у Іраку для сірыйцаў, бо людзі пакінулі свае дамы, і цяпер для іх шанец вярнуцца дадому. І гэта таксама такі знакі для нас, беларусаў, што можа і ў нас штосьці падобнае адбудзецца, ці не. Гэта знак пра тое, што дыктатуры могуць скончыцца ў любы момант. Вось калі мы разважалі, не ведаю, з вамі 3 тыдні таму і разважалі пра гэты рэжым Асада, і вы мне б задалі пытанне, ну колькі ён яшчэ праіснуе, ну гледзячы на тую сітуацыю, як яна была, і тыя пастаўкі зброі з боку Расійскай Федэрацыі, падтрымка з боку Ірана. Ну я б хутчэй за ўсё сказаў бы вам, што, канешне, калі там і нешта і пачнецца, дык Расія і Іран, яны безумоўна дапамогуць Асаду, і гісторыя мінулых гадоў паўтарыцца, і зноў жа усе гэтыя зрухі будуць задушаны, і Асад застанецца ва ўладзе. А што мы пабачылі за апошнія тыдні? Моц Асада была вельмі пераацэнена, таксама і гатоўнасць Расіі і Ірана дапамагаць яму. Вось. А што тычыцца сірыйскай арміі, ну яна проста развалілася. І, канешне, гэта пытанне ўжо да экспертаў, а чаму гэта не прадбачылі, чаму гэта не заўважылі. Ну гэта такое пытанне, хутчэй ўжо метадалагічнае, і яно вядома, мы ведаем гэта з гісторыі розных дыктатураў. Дыктатуры непразрыстыя, і там адкрытасці нейкай няма. Калі яны развальваюцца, мы ўжо потым можам адказаць, ну да, было зразумела, была відавочна, як мы гэта не пабачылі. Так што гэта і тычыцца і рэжыму Лукашэнкі, які выглядае вельмі трывалым, і сёння, напэўна, хтосьці скажа, што там праз пэўны час рэжыма Лукашэнкі існаваць не будзе, гэта будзе разглядацца як нейкія такія фантастычныя гісторыі. А ўсё можа адбыцца досыць хутка, так што і гэта, напэўна, для беларускага грамадства добрая лекцыя з сірыйскіх падзеяў. Таксама узгадваю, што сам Асад казаў, што лёс Януковіча ён не паўторыць, але ўсё ж такі паўтарае. Хаця вядома, што 19 кватэраў за 40 мільёнаў долараў для сваёй сям'і, якія цяпер набывае ў Маскве, гэта крышку іншая гісторыя, альбо тая ж самая гісторыя. Гэта тая ж самая гісторыя, як мне падаецца, той жа самы цынізм. З аднаго боку ён падкрэсліваў, што ён застанецца ў Сірыі, што ён будзе змагацца да апошняга, ну прынамсі так, як змагаўся Каддафі, а адначасова мы бачым, што набывалася маёмасць і сувязі з Расіяй выбудоўваліся, таго ж свайго сына старэйшага, калі я не памыляюся, ён накіраваў Маскву, і вось я калі не памыляюся, ён там тыдзень таму абараніў сваю кандыдацкую дысертацыю па матэматыцы ў Расійскай Федэрацыі. То бок Асад заставаўся ў Сірыі, але план Б на той выпадак, калі ўсё будзе ну зусім дрэнна і прыйдзецца збягаць, ён у яго быў. Такім да апошняга змагацца Асад відавочна не збіраўся.
У гэтай сітуацыі ўсё ж такі крышку робіцца крыўдна за тое, што гэтыя рэжымы чыняць дзесяцігоддзямі, а потым атрымліваецца, што з грашыма, з маёмасцю уцякаюць у Маскву і, уласна, немагчыма іх дастаць і будуць далей жыць, ну, можа, не ў палацах, але ўсё ж такі не бязбедна. У гэтай сітуацыі што, ніхто ні на што не мае ўплыву, атрымліваецца? Гэта, безумоўна, несправядліва, і гэта прыкра, то, што пакуль, прынамсі, выглядае так, што Асад не адкажа за тыя злачынствы, якія ён зрабіў. Напэўна, там была пэўная здзелка паміж Расійскай Федэрацыяй і паўстанцамі, што Асаду дазволяць пакінуць Сірыю, і вось ён апынуўся ў Расіі. І, напэўна, ён будзе жыць там пэўны час досыць добра, грошы ў яго ёсць, аховы, а астатняе ён усё атрымае. Але Асад, ён яшчэ не ў такім узросце, каб казаць пра тое, што там жыццё амаль скончана. Ён, калі не памыляюся, ему 59 гадоў вось споўнілася. А гэта значыць, што ўсё яшчэ магчыма, і ўмовы могуць скласціся досыць непрыемна для Асада. І ён будзе жыць менавіта з гэтай думкай пра тое, што можа калісьці ў іншых умовах. Як у Расіі, дарэчы, бывала, там бывалі ж выпадкі розных дыктатараў, якіх Расія кідала і выдавала. А хто сказаў, што Асаду забяспечаны пажыццёвыя гарантыі? Магчыма, калісьці і Асад апынецца на лаве падсудных. Бо Пуцін таксама не вечны ў гэтай сітуацыі. Яшчэ пра паралелі з Беларусю бачу адразу, калі гляджу, што ў той жа Маскве, якая прыняла Асада, але ў амбасадзе Сірыі зменены сцяг. Сцяг на апазіцыйны, той, который цяпер будзе ў Сірыі. То бок, атрымліваецца, што і ў нас некалі такое магчыма. Што тычыцца сцяга і ўвогуле сімволікі, то тут Сірыя, яна вельмі цікавы прыклад. Той афіцыйны сцяг, які дзейнічаў, які быў там да апошняга часу, ён праіснаваў 63-го году. І вось калі мы паглядзім на сірыйскае грамадства, ну там людзі сфармаваліся пад гэтым сцягам. І падавалася, што яны жылі з гэтым, раслі з гэтым сцягам і павінны былі, ну, нармальна, станоўча, пазітыўна ставіцца да гэтага сцяга. Але вось на гэты сцяг, асадаўскі сцяг партыі БАС, якую прадстаўляў Асад, на яго выплеснулася ўся гэтая ненавісць да дынастыі Асадаў і да Асадаў. І што мы бачым зараз? Хто змагаецца за гэты сцяг? Каму патрэбны гэты сцяг? Нікаму ён не патрэбны. Гэты сцяг напаткаў такі ж лёс, які напаткаў там розныя партрэты Асадаў альбо помнікі Асаду малодшаму, Асаду старэйшаму, якія ёсць у Сірыі. А гэта сігнал і відавочны сігнал. І я думаю, што ў Мінску гэты сігнал таксама зразумелі. Хай таксама ў Менску зразумеюць яшчэ той сігнал, што Асад больш за 95% нібыта набраў на апошніх выбарах, якія выйграў. Каб Александру Лукашэнку ўсё ж такі не малявалі аж такіх адсоткаў, дрэнны знак. Дзякую за гэтую размову. Александр Фрідман, гісторык і палітычны аналітык на відэасувязі. Усё лепшае дзецям, але ці ў лукашэнкаўскай Беларусі гэта сапраўды так. У праграме «Тыдзень» мы распавялі, як у дашкольныя ўстановы сталіцы і раёну траплялі вырабы з мяса, імаверна, выцягнутага са скотамагільнікаў. Цалкам гэты матэрыял вы можаце паглядзець на нашым YouTube-канале «Белсат Ньюс». А пакуль жа прапаную да вашай увагі кавалак расследавання маёй калегі Юліі Цяльпук пры садзейнічанні Белполу. Харчовы рынок, у тым ліку ў дзіцячыя сады, гадамі трапляла мяса жывёлінаў, якіх выкопвалі пры гаспадарках аграпрамысловага комплексу. Піша Генпракуратура ў дакладным лісце Александру Лукашэнку. Перахоплены дакумент мы атрымалі ад Белполу. Паводле інфармацыі, якая цяпер правяраецца, злачынная дзейнасць адбывалася не менш чымся 5 гадоў. Недабраякасная мясная прадукцыя рэалізоўвалася таксама ў дашкольнай установы Менску і Менскага раёну. 5 гадоў запар вашыя дзеці елі падліну ў дашкольных установах сацыяльнай дзяржавы. Не дзіва, што пра гэтую крымінальную справу органы публічна не кажуць. У траўні у СІЗА замкнулі 9 асобаў, 3 з якіх кіраўнікі і заснавальнікі камерцыйных арганізацый у Менску ды Менскага раёну. Яны скуплялі мяса. Яшчэ 13 падазраваных з дзяржаўных і камерцыйных арганізацыяў давалі звесткі пра паморак жывёлы, перавозілі тушы і наладжвалі перапрацоўванне. А ўжо цяпер спадарства на відэасувязі, уласна, аўтарка рэпартажу ў праграме «Тыдзень», журналістка Белсату Юлія Цяльпук. Вітаю. Добрый день, Сергей.
Юля, матэрыял, які ў нейкім сэнсе не ўкладваецца ў нармальнасці, не ўкладваецца ў галаве ўвогуле, што такое магло здарыцца. І як атрымалася знайсці гэтую інфармацыю, дайсці да таго, што мы пабачылі ў рэпартажы? У межах супрацы з ініцыятывою Белпол, якая ёсць перадусім у праграмы «Тыдзень», мы перыядычна атрымліваем дакументы, з якімі можам працаваць, апрацоўваць гэтую інфармацыю, правяраць яе, наколькі гэта магчыма, і даваць нашым гледачам. Гэты дакладны ліст генеральнага пракурора Шведа трапіў у нашы рукі літаральна ў чацвер. І было вельмі складана гэта чытаць, калі дайшло да таго, што сярод 22 тонаў мяртвячыны, ялавічыны, трапляла на харчовы рынак нашай любімай Беларусі і частка на расійскі рынак, то бок на экспарт. Усё б здавалася і так дрэнна, але гэта трапляла і ў дзіцячыя садкі, што ў мысленні любога чалавека адразу спрацоўвае як нешта недапушчальнае. Мы ж разумеем і паўсюль чуем, што да дзіцячага харчавання іншыя ГОСТы, іншыя стандарты, іншыя санітарна-эпідэміялагічныя баданні і крытэры нейкіх рэчываў, якія могуць утрымлівацца у прадуктах харчавання. Калі гэта мяса, тым больш дохлае, у якім пачынаюцца хімічныя працэсы з белком, то гэта ўвогуле труцізна. Гэта труцізна проста для нашых дзяцей. Пасля азнаямлення з гэтым дакументам я зразумела, што ўсе гарантыі, якія даюць нашым беларускім дзеткам па тым, што іх будуць выхоўваць, харчаваць нармальна, гэта ўсё стэрэатыпы. Гэта тое, што нам хочацца чуць і ў што нам хочацца верыць. Таксама атрымліваецца, што гэта злачынствы, але гэтыя злачынствы, якія дзяржава спрабуе схаваць. Так, літаральна. У траўні гэтага года гэты дакладны ліст пайшоў на стол да Лукашэнкі з генеральнай прокуратуры. І ў прынцыпе правяранне, калі выявілася ўся гэтая схема, якая праварочвалася асобамі арганізаванай групай з 3 абласцей, гэта Менская, Гомельская і Магілёўская вобласць. Паводле крымінальнай справы там праходзяць падазраванымі, хто сядзіць і хто на волі чакае на суд, а магчыма суд ужо быў, мы ж не ведаем. Гэта 22 асобы, я думаю, што там яшчэ ў статусе сведкаў болтаецца столькі ж, якія могуць з гэтага статусу лёгка перайсці ў статус падазраваных. Вось, гэта ўсё разгортвалася пасля наганяя, які Лукашенко у красавіку гэтага года даваў там 2 гадзіны, крычаў сажаць, там ледзь не інквізіцыя для гэтых людзей, і даручыў усім навесці парадак, значыць, у краіне, дзе ён навёў бардак, навесці парадак у АПК. Вось яны цягам месяца навялі парадак. 5 гадоў харчавалі дзяцей труцізнай. Нікому пра гэта ні слова, людзей пазакручвалі, вядзецца следства, правяраюць, што вельмі істотна, правяраюць, як быццам бы па гэтых усіх установах, у якія гэта магло праз дзяржзакупкі і іншыя каналы паступаць, такое харчаванне перапрацаванае. Я не думаю, што это былі стэйкі. Піхалі там у нейкую калбасу і котлеты, каб не было заўважна, разбаўляючы з батонамі. Вось, яны правяраюць, бадай, ці не было атручвання ў гэтых дзіцячых садках, ці ніхто не паведамляў. І як мы думаем, ці хтосьці паведамляў, ці проста лікавалі, адпойвалі дзяцей у дома нейкімі гарбаткамі, як нашы людзі прызвычаіліся. Прызвычаіліся самі сябе радзіць. Я не ведаю, ці знайдуць яны сляды гэтай аферы і натуральную шкоду. Нам этой шкоды ўжо не даведацца. А што тычыцца працы над гэтым матэрыялам, то, я так разумею, трэба было прасачыць гэтую інфармацыю, шмат ўсё ж такі здабыць каментароў, сведчанняў і гэтак далей. І шмат не ўвайшло ў матэрыял, бо праграма мае таксама свой часавы аб'ём. Так, у прынцыпе, штосьці там можна было яшчэ дадаць дзеля таго, каб проста адукаваць нашых людзей
на той выпадак, калі б з іхнымі дзецьмі ці то ў школе, ці то не ў школе, а нават з імі самімі, якія з'елі нешта і пасля чагосьці адчуваюць сябе кепска, не піць гэтыя зёлкавыя там напоі усялякія, а ляцець тэрмінова ці праз хуткую дапамогу, ці наўпрост ляцець ва ўстановы медычныя, фіксаваць сваё атручанне, казаць гадзіну, хвіліну, калі з табой гэта здарылася, што ты еў. Калі гэта была школа, то ўсё меню трэба, канешне ж, распавесці. Абавязкова зафіксаваць гэтыя факты. Трэба напісаць у бацькоўскі чат, каб іншых бацькоў папярэдзіць, што магчымыя наступствы праз штосьці з'едзенае, напрыклад, па-за домам у дзіцёнка, так, каб іншыя бацькі маглі хутчэй зарэагаваць, бо здараюцца і слабейшыя, асабліва у алергікаў, арганізм дзіцёнка, якому можа быць складана справіцца без рэанімацыі з пэўнымі выпадкамі. І чым раней яны завязуць, нават прафілактычна, тым больш будзе шанса ўжо, што траўматычныя наступствы не паследуюць. А траўматычныя наступствы – гэта хранічнае захворванне. Адзін такі выпадак можа сапсаваць чалавеку жыццё проста на гады. І што яшчэ важна, Сергей і гледачы, што яшчэ важна, каб усе гэтыя дакументы ў медычных установах забраць, бо з імі і толькі з імі вы зможаце даказаць у наступны перыяд, нават да судовай справы можа дайсці, ці да скаргі ў пэўнай інстанцыі, толькі так вы зможаце даказаць, што гэты выпадак мог мець месца. Юля, мы говорим про дзіцячыя садкі, таксама пра школы, я так разумею, так, гэта розныя навучальныя установы. Так, гэта розныя навучальныя установы, плюс там узгадваецца, мы зачапіліся за дзяцей, таму што гэта нашая будучыня, і гэта штосьці, што ўжо пераходзіць, як две кальцавых бывае, так, за першай кальцавой увогуле харчаванне такім чынам, а за другое, это проста, што ў галаве не месціцца, гэта пра дзяцей. Паступала гэта ежа не толькі для дзяцей. Проста яна трапляла і для іх, што таксама Генпракуратура бадай лічыць недапушчальным. Вельмі лагічна, спадар Швед. Вельмі лагічна. Брацкай Расіі таксама дасталася троху беларускай дахляціны, которая перыядычна ў нас ёсць скандалы там з тым, што забароніваюцца некаторыя малочка, некаторыя мясныя прадукты дзеля экспартавання на Расію. Ну, а гэтыя хадзілі 5 гадоў, нічога. Вось такое спадарства расследаванне атрымалася. Калі вы яшчэ не бачылі, то вельмі раю на канале Белсат Ньюс у Ютубе у праграме «Тыдзень» пра тое, як беларускіх дзяцей і не толькі кармілі мясам са скотамагільнікаў, а аўтарка гэтага матэрыялу, рэпартажу Юлія Цяльпук на відэасувязі. Дзякуй, Юля, за гэтую размову і за гэтую працу. Быць у курсе галоўных падзеяў з Беларусі і свету стала яшчэ прасцей. QR-код на вашых экранах вядзе на наш канал у Тэлеграме. Можна наводзіць камеры смартфонаў, уваходзіць, карыстацца ды падпісвацца. Таксама зазіраць на нашу старонку ў сеціве belsat.eu. Адзінае. Усё гэта пры ўмове, што будзе бяспечна для вас. Уз'яднанне з даўно згубленым сябрам. Менавіта так апісалі свае ўражанні наведнікі Нотр-Дам-де-Пары, які адчыніў дзверы пасля 5гадовай рэканструкцыі. Каб паглядзець на адзін з сімвалаў Францыі, адноўлены пасля магутнага пажару, давялося патраціць некалькі гадзінаў, каб набыць квіткі, а пасля яшчэ адстаяць у доўгай чарзе. А вось якія ўражанні былі ў людзей ад самога візіту ў святыню, працягнем без каментара. Мы вельмі хочам ізноў паслухаць музыку аргана. Гэта мае быць цудоўна. Мы бачылі арган учора праз тэлевізар, і тое, што мы здолелі пабываць тут сёння, проста фантастыка.
Ружовыя вокны сапраўды цудоўныя, асабліва чароўны эфект, калі ў іх адлюстроўваецца сонечнае святло. Яны неймаверна прыгожыя. Сёння мы былі па-сапраўднаму кранутыя. Калі ў саборы здарыўся пажар, мы з жонкай былі ў слязах. Мы абое былі глыбока засмучаныя. Таму магчымасць ізноў пабываць тут сёння асабліва кранальная. У панядзелкавым Белсат Зуме гэта ўсё. Дзякую. Добрага вечара. Сергей Падсасонны. Пабачымся.